Павядзем пра гэтую песню, бо гэта мы записывалі падчас экспедыцыі, і гэта была вельмі рэдкая знаходка, бо гэта старадаўняя лірніцкая песня. Чаму рэдкая знаходка? Лірнікі на случаі былі вымершы досыць даўна, і гэта была вельмі старая бабулька, вельмі старая ўжо, якая ўжо даўно не спявала нічога і не жадала спяваць. Але па просьбе ўжо яна згадзілася за ноч узгадаць гэтую песню. Яна яго маленькай дзяўчынкай кожны раз чула на Слуцку на кірмашы, спяваў лірнік. За ноч яна ўзгадала словы, паколькі спяваць яна прынцыпова адмаўлялася, яна зрабіла так, яна напяяла крышачку і далей надыктавала астатні тэкст. Вось такім чынам, дзякуючы вось такой дзіцячай памяці, гэтая песня дайшла да нашых дзён. А колькі такіх згубілася, страшна падумаць. Я дадам, што вельмі цікавая гісторыя выканання таксама і такая сімвалічная заўсёды аказвалася, калі мы выконвалі, редка вельмі выконвалі гэтую песню. І вот у якім это годзе было бываць? Гэта быў год 90. І што за імпрэза, калі вот падышоў... А гэта была выстава якраз тады... Філарет. Так, Філарет. І паціснуў Уладзю руку за эту песню. Гучалі іншыя песні, але вот гэтая духоўная песня, вельмі незвычайная, прывабіла яго ўвагу адразу, павярнуўся і падышоў да нас. А наступны раз вельмі добра мне памятаецца, і гэта вельмі сімвалічна, вот гэтая песня прагучала вось тут, у касцёле, дзе мы зараз з вами знаходзімся. І акампанаваў тады мне на ліры вядомы наш музыка Алесь Вось. Вот. І нават фотаздымак з таго часу у мяне захаваўся. І што яшчэ, калі мы выйшлі, это быў 2003 год, 22 чэрвеня, чаму так запомнілася, таму што ў гэты дзень памёр Васіль Быкаў. Мы выйшлі, там Васіль Быкаў памёр, паколькі вот эта песня такая сапраўды сур'ёзная, мы яе называем апакаліпсіс, фактычна гэта народны пераказ, адкрыццё ад Яна Багаслова. Вот як людзі на беларускай мове, вот гэтыя лірнікі, старцы, фактычна жабракі спявалі вот гэтую песню. Калі я параўноўваю з нашым часам і з нашай сітуацыяй, заўсёды думаю, якія нават жабракі былі духоўнымі людзьмі ў той час. Яны казалі людзям вельмі важныя рэчы, напаміналі, што найбольш галоўнае ў нашым жыцці. Так, уся зямля затрасецца, песня пра страшны суд.